широкой полноводной Припяти в промнях ранішняга солнца велічна плыли боевые струги. За спинами вояў застаўся Тураў. Першы княжацкі струг перасек роўную, як шнур, паласу, што аддзяляла цёмную ваду Припяти ад святлейшай Гарынскай. Прайшло колькі часу, і стругі прысталі да ўзгорка, на якім раскінулася дрыгавіцкае паселішча. Князь ступіў на бераг Гарыні. Гэта быў Давыд з роду Рурыкавічаў. Ішоў 1100 год. Давід гарадок, чысціні паясок, рэчка аснова, песня уток. Такім убачыў, адчуў добрых 30 гадоў назад гэтае каларытнае палескае мястэчка паэт Міхась Рудкоўскі. Такім жа песенным і сонечным сустрэў нас Давід гарадок на сваё 900-годдзе. Я рыхтаваўся да гэта свята. Я гартаў гістарычныя фаліянты, я дакранаўся ў архівах да гістарычных грамат. І аднойчы здарыўся маленькі цуд. Я перажыў сапраўдную радасць, калі даведаўся, што славутая каралева Бона не толькі уладала Давыд гарадком, а ўладаючы Давыд гарадком, яна, значыць, ведала, што існуе на Палессі такое месца. А каралева Бона любіла Давыд гарадок. І калі ўзнікалі нейкія спрэчкі паміж жыхарамі Давыд гарадка і жыхарамі суседняга недалёкага адсюль Пінска, і калі у выніку гэтых спрэчак войт Давыд гарадка Піліп Грыневіч разам са сваімі памочнікамі ехаў у Варшаву, каралева Бона імгненна яго прымала, ласкава з ім размаўляла і заўсёды выносіла прысуд, выносіла вырак на карысць жыхароў Давыд гарадка. Яшчэ даведаўся такую цікавую падрабязнасць, што каралева Бона любіла Давыд гарадоцкі мёд. І Давыд гарадчукі вазілі ёй у Варшаву гэты салодкі пачастунак. Я не мог не напісаць верш менавіта пра тое, што каралева Бона любіла мёд, бо мне здалося, у гэтай любові ёсць тонкая і усім зразумелая паэзія. Каралева Бона любіла мёд, і таму для яе, як лёду, вазілі ў Варшаву двойчы на год па 8 пудоў з 20 калод Давыд гарадоцкага мёду. Каралеву Бону адольваў сум, што не сон, на Мілан дарога, тут балоты, валокі, інтрыгі, тлум, там радзіма, жыцця кіпарыснае шум, закаханасці першай знямога.
Королеве Боне спрыянне было, на радзіме каханай памерці, адпускаючы з вуснаў паволі цяпло, пакідаючы ў сэрца гарыні святло, чару з мёдам трымала на сэрцы. Королева Бона любила Давыд Городок за мед. А за что любить свое родное местечко, а не Леонид Дранько Майсюк? За людзей. Людзі тут прыгожыя, працавітыя і, мне здаецца, самыя лепшыя людзі на ўсім нашым Палессі. За цудоўныя агароды, за цудоўныя дамы, за парадак у дварах, за прыгожую раку Гарынь, за тое, што Давыд Городок ёсць і за тое, што он не згубіўся, не гледзячы ні на што. Сапраўды, гарадок не толькі выстаяў у верлівай плыні гісторыі, але і пранёс праз доўгія 9 стагоддзяў імя свайго заснавальніка, князя Давыда. Захавалася і замкавая гара, месца, дзе было закладзена старажытнае гарадзішча. Тут, на замкавай гары, і сабраліся гарадчукі, каб ушанаваць родную гісторыю і сваіх продкаў. Іх вобразы арыгінальна ўвасобіў у драўлянай скульптуры разьбяр з суседняй вёскі Цераблічы Іван Супрунчык. Иван, як нараджалась такая колоритная вот твоя композиция? Як нараджалась? Ну, я все время работаю над такими работами. Свои люди, свое то, что я бачу, обряды разные такие вот, которые проходят у нас, весельные, щедречные, хрестины. И все это я роблю в своих скульптурах и в рисунках. Вот. Ну, у кожнай кампазіцыі, у кожнай пары з гэтай што-то яны нейкі сэнс маюць. Вот што гэта канкрэтна? Ну, это князь и с княгиней приехали в Давыд Городок. Вот это, да, пара сделал. А это те люди, которые жили тут, в своих национальных одеждах сидят, что-то они делают. Вот. Як працуецца вот такой, ну, глыбінцы сапраўднай мастаку? Ну, я оторванный от цивилизации, я сам себе работаю, никто мне не мешает, и мне хорошо. Задавальняе тебе такая ситуация? Задовольняет, да. Чым працуе мастак, вот такая грубый разец такі? Ну, я в основном топором работаю. Мне один инструмент, это топор, топором только. Все работы и маленькие эти топором роблю, и большие. Мне кажется, если я долото возьму, да, мне кажется, кот, чтобы топором поправиться. Ну, ніяк не получается. Габлюй, топором. Габлюй, сынку, габлюй, батька, прийде сякеркой поправить. Поправить, ну, так і я. А тым часам на гару знялася ўрачыстая працэсія. Пасланцы далёкай мінуўшчыны на чале з князем і княгіняй. Князь Давыд уручае берасцяную грамоту заповед мэру города Давыд Городка. Загадываю свято протягивать, танцевать, спевать, кахать и рыцарский гонор тримать.
Кульмінацыя свята стала адкрыццё помніка князю Давыду на цэнтральнай плошчы горада, у якім прыняў удзел прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Лукашенко. Прежде всего я хочу сердечно поздравить вас с 900-летием одного из старейших городов нашей страны, Давидгородка. Я принял ваше приглашение принять участие в этом торжестве, чтобы поздравить давидгородчан и трудолюбивый народ Стоинщины, разделил вместе с вами гордость за нашу общую, всех нас объединяющую историю. Юбилей вашего города – это событие для всей страны. Перад урачыстасцю прэзідэнт сустрэўся з жыхарамі Давыдгарадка, наведаў новую аўтастанцыю і рынак, а таму значную частку свайго выступу прысвяціў сацыяльным і эканамічным пытанням развіцця горада і століччыны. А ў заключэнне вручыў жыхарам раёна ключы ад перасоўнага пункта рэнтгенаскапіі. А гарадчукі падарылі прэзідэнту карціну і кнігу сваіх землякоў пра родны горад. А таксама даверылі госцю ганаровую місію адкрыцця скульптурнай кампазіцыі, аўтарамі якой з'яўляюцца малады скульптар-зямляк Алесь Дранец і вядомы архітэктар Леонід Левін. Мы пачалі працаваць, гэта вельмі добрая такая з'ява, калі з чыстага ліста, як кажуць, чыста, і мы працавалі, і мы ўсё вместе бачылі, мы разам мы ўсё размаўлялі, і выявлялі, і прыязджалі, і сустракаліся, і чыталі, і гутарка з людзьмі, і старажыламі, і так далее, і так далее. Гэта ўсё легло ў адну капілку, якая называецца творчасць скульптара і архітэктара. І гэта дало свой вынік, добры вынік. А калі робіць, напрыклад, скульптуру, а потым ее прывозяць і просяць архітэктара зрабіць печку ці там п'едестал, гэта ўжо нешта другое, гэта ўжо не ідзе у разряд нейкай. Тут называют цікавыя людзі, што гэта сімфонія получылася. І гэта такі сімфонія для горада, таму што горад неяк застыў на нейкім, вот, ішоў і застыў на нейкім этапе. А тут прыйшлі людзі, якія прыдалі новае жыццё гораду, новае жыццё помніку, плошчы, новае жыццё успамінам нашым, спадчыне нашай. Але для вас эта праца была асабліва дарагая ўжо таму, што вы сам гарадчук. Што вы адчувалі, калі браліся, калі атрымалі такую прапанову ганаровую? Ну, я трошки удакладню ваши словы. Я не гарадчук, я родом з Харомска, вёска ад Давідгарадка некалькі кілометраў. Але з дзяцінства я памятаю тую урачыстасць, калі я пасля вясковых вуліц ступаў на брукаваныя вуліцы Давідгарадка. Это было заўсёды урачыста і незабыўна. І калі я атрымаў запрашэнне до удзелу у працы над вобразам князя Давіда, для мяне это быў як падарунак лёсу. Пайшоўшы у свет 15 гадоў назад, у творчы шлях, паступіўшы ў школу-інтэрнат па музыцы і выяўленчаму мастацтву, зараз праз колькі гадоў я вяртаюся на радзіму і удзячны лёсу, людзям, што ёсць дзень сённяшні ў маім жыцці. Але вельмі прыгожае вяртанне. Вельмі прыгожае. Я з вами згодзін, таму што калі на самай справе пакладзена столькі эмоцый, столькі сіл, мне здаецца, павінен быць і вынік добры.
Без перабольшання можна сказаць, што гарадчукоў ведалі на абшарах усяго колішняга саюза. Славутыя маляваныя этикеткі з усімі магчымымі і немагчымымі кветкамі былі своеасаблівай візітоўкай гэтых працавітых і разваротлівых палешукоў. Мне паказалі казахскую газету з даволі салідным артыкулам пад назвай «Бесан прыехаў, значыць, прыйшла вясна». На свяце Іван Бесан дапамагаў жонцы прадаваць салодкія ласункі. Сёння гарадчукі могуць ганарыцца не толькі сваёй гаспадарлівасцю і адноснай матэрыяльнай заможнасцю, але і сваімі творцамі. Празаікі Георгій Марчук і Уладзімір Глушакоў, паэты Леонід Дранько-Майсюк і Міхась Шэліхаў – гэта ўжо літаратурная візітоўка Давыдгарадка. Такой литературы, такой подробязной, с такой любовью до людей, до гарадчуков, у белорусской литературы вельми не шмат. Свет широкі і вялікі, не кароткі, доўгі шлях, шлі вандроўныя музыкі па гарынскіх берагах, і як толькі завіталі у Давыдаў гарадок, заспявалі, заігралі, хто на скрыпцы, хто ў ражок, слава князю і дружыне, слава месту, а яшчэ слава вечная гарыні, што да Прыпяці цячэ. Са сваёй і Божай ласкі будзем жыць, гарадчукі, кветкі тое, што і краскі, краскі тое, што і краскі. Струны звонам загучалі, па музыкі песняры заспявалі, заігралі ля царкоўныя гары. Хто багаты, той не бедны, сумаваць няма калі. Дзеўкі з радзічаў прыбеглі, хлопцы з мэльнікаў прыйшлі. Слава князю і дружыне, слава месту, а яшчэ слава вечная гарыні, што да Прыпяці цячэ. Са сваёй Божай ласкі будзем жыць, гарадчукі, кветкі тое, што і краскі, краскі тое, што і краскі. Не пакіне нас надзея, як і сонца на шчыце, наша цынія квітнее і ляўконія цвіце, на гарынскім на палессі век свой сеем агарод. І на весну будзем ездзіць кожны год. Слава князю і дружыне, слава месту, а яшчэ слава вечная гарыні, што да Прыпяці цячэ. Са сваёй і Божай ласкі будзем жыць, гарадчукі, кветкі тое, што і краскі, краскі тое, што і краскі. Архітэктурных, візуальных сведкаў сваёй 900-гадовай гісторыі Давыдгарадок практычна не захаваў. Нешмат могуць расказаць пра яго летапісы, архівы. І таму гэтую кнігу настаўніка, краязнаўцы Міхася Шэліхава можна з поўным правам назваць не толькі навуковым, але і грамадзянскім подзвігам. На сённяшнім свяце нарадзіліся, будзем лічыць, два творы. Вось гэты помнік Давыду і ваш гаспадар Міхась кніга. Напэўна, сапраўды это шчасце для чалавека, так? Вы ведаеце, калі яна выйшла з друку, і я прыехаў паглядзець на гэту кнігу, то першае, што я зрабіў, як вы думаеце, калі мне яе падалі ў рукі, я яе пацалаваў. Пацалаў, таму што гэта вынік майго звышчым 20-гадовага жыцця, вынік маёй вельмі доўгай і працяглай работы. І сённяшняе свята, я вам скажу, што гэта
свята усёй маёй сям'і. У вас такие цудовные мужчины. Ну, действительно, мужчины цудовные, дети действительно. Вы ведаеце, я яшчэ добавлю, што менавіта гэта кніга прысвечана ёй, Нине Александровне Шелиховой. Шелихов молодший, оторванный, трошки теперь от родимы, далеко, Москва. Приемно вертаться вось додому? Ну, ведаете, я просто из Москвы только что приехал, так что для меня это и свято, и осень такая золотая, цудовная, это самый лепший подарунок. И наш веселая Берастейшина так само завсёды подарунок. Я навол, ведаете, лічу, что тое, што зараз адбылося, мы ацэнсуем трохі пасля. Але пакуль што гэта помнік першы Давыду, князю, наогул беларускаму князю, а тым больш берасцейскаму князю наогул на Беларусі. Я думаю, што нават на Украіне вельмі мала, ў Расіі таксама мала такіх помнікаў, на Беларусі першы. І это самае галоўнае робіць кропку гісторыі нашай, вельмі такую грунтоўную, што мы шануем нашу берасцейшыну, наш, так сказать, паўднёвы направак, таму што пакуль што была у нас Наваградскі такі, кажуць, так сказать, направак. У нас был, так сказать, Несвижский напрамок, у нас был, так сказать, напрамок Полоцкий. А это наши берасцейские корони. Турово-Пинско-Берастейский. Турово-Пинско-Берастейский. Мы их ушановали. И это, видите, это историчная подея, просто историчная подея для Беларуси, для Европы. Зашло сонце за ваконце, ще й за темные леса. Зашло позна з вечора й нема. Ой, ще й заковала зовзуленька й на ялине стоячи.
Вітаем, шановне гаспадарства. 3 падковы, на ўдалы зачин для фэсту, на добрыя згадкі пра яго і традыцыйна на шчасце скавалі берасцейскія кавалі. Адбылося свята на цудоўным лясным возеры Гаць у Баранавіцкім раёне, дзе жанкі спявалі пракаветныя сёмушныя песні, а мясцовыя хлопцы купалі маладых коней. Аднаго з іх імеліся падкаваць кавалі. І вось яна, пераможная падкова Іосіфа Пойвіча. Так распачыналася унікальнае свята кавальства Багрымаў перазвон. Назву яму падказала сама наша гісторыя. Творчасць легендарнага каваля і паэта 19 стагоддзя Паўлюка Багрыма. Выкаваная ім жырандоля і сёння ўпрыгожвае касцёл у Крашыні. У савецкай Беларусі кавальства як від мастацтва практычна зусім знікла. А нешматлікія вясковыя кавалі рамантавалі сельгастэхніку, рабілі матычкі, секачы, іншыя неабходныя ў хатняй гаспадарцы рэчы. Таму сучаснае мастацтва коўкі бярэ свой пачатак хутчэй не з вясковага побытавага кавальства, а працягвае традыцыі гарадскіх цэхавых рамёстваў сярэднявечча і пазнейшых часаў. На абласным свяце-конкурсе сустрэліся 2 плыні ў сучасным кавальстве. Вясковыя кавалі патрыярхі і маладзейшыя майстры з Берасця, Баранавічаў, Пінска. Яны не толькі прывезлі творы для конкурснай выставы, але і паказалі свае вырабы, так бы мовіць, у дзеянні. Гэтыя рыцарскія даспехі адкаваныя маладымі берасцейскімі кавалямі. І ўсё ж самае цікавае было наперадзе. Конкурс кавальскага майстэрства. Распачаўся ён адным са старажытных і бадай што сімвалічных дзействаў – каваннем падковы. З 15 удзельнікаў конкурсу выкаваць падкову падахвоціліся толькі 3 вясковыя кавалі. Відаць, і ў вёсцы, не кажучы пра горад, рабіць гэта развучыліся. Коней куюць сёння заводскімі падковамі. Кажуць, лёс чалавека вызначаецца яшчэ на нябёсах. Прыходзіць ён у гэты свет, і сцеліцца яго жыццёвая сцяжынка, як нітачка за клубочкам. Адаму Селюжыцкаму клубочак выпаў вогненны. І вярнуў ён яго з далёкага горада ў родную вёску Дамашчыцы на Піншчыне, да кавальскага горна. Пакуль пауза, колькі слоў, калі ласка. Давно вы кавалём ужо працуеце? 17 гадоў. 17 гадоў. А як ідзе зараз работа?
Ну, одному трудновато, они помогают на одни. Ну, идет на работу, это работа знакомая. Уже ковали подковы не раз? Ковал подковы. Ну, это уже давно было, когда до перестроечного времени. А сейчас уже пошло таких много фирм, таких, что подковы готовые, только мы наконечники меняем. Редковато, но куем. В основном сейчас такая работа по ремонту. Все на ковальские. Бывает за день одну ту же самую деталь поехали, поле выломали, все, приехали обратно на ремонт. Кому? Ковалю. А вы один в колгасе ковали? Один. Нет. Больше не внимал. Все пенсионеры, сейчас остался я один. И работа же непростая, царская, нереально молоть. Тяжелая работа. Вот у меня есть еще, правда, помощник, но это механический молот, он мне помогает. Механический молот. А так тяжело. Считается почему-то, не знаю, непрестижная работа, никто не хочет идти, а в принципе это хорошая работа. Мы, видать, оторвали вас, треба працевать, Всего страшного. Вы не подрывайте наш тут суместную працу. Мы ставку сделали, кстати. Во, правильно, тут некоторые заклад пошли. По 1000 зеленых. Больше вы что-то мелко берете. Некалькі прафесій паспеў набыць і памяняць на сваім не такім ужо і вялікім вяку Олег Лойка з вёскі Падлясейкі Баранавіцкага раёна. Быў пастухом, печніком, аграномам і вось ужо 5-ты год у калгаснай кузні. Не менш чым прафесій у каваля дзяцей, ажно 5. У кожнага каваля не толькі свая адрозная манера працы, свае прафесійныя таямніцы, але і тэмперамент. З цікавасцю назіралі прысутныя і за самім працэсам пераўтварэння сталёвага прута ў зграбную падкову, і за тым, наколькі артыстычна і нязмушана працавалі майстры. Уражение незвычайное, я думаю, ва ўсіх, хто тут прысутнічае, тому что на наших вачах творяцца такія дзівосы, калі кавалка холодная этой стали, железа, такие гарячие червоныя подковы прямо на вачах. Майстры, видать, различивают свои силы на неких тяжковозов, потому что такие здоровые подковы, по-моему, не на наших колгасных конников. Большой всегда маленькая получается. Это правильно, с маленькой великой не выйдет. Трудно, а большой всегда маленькая получается. Аўтарытэт у публікі ўжо з першых хвілінаў працы займеў старэйшы патомны каваль з Пружаншчыны Іосіф Пойвіч. Калі ягоныя маладзейшыя калегі кавалі па адной падкове, вопытны каваль выступваў адразу 2. Гэтая знешняя лёгкасць падахвоціла да працы і гледачоў. Мало, что вы Нема помощника. Если мой помощник был, то вы видите, что ударять не может по кузнечному. Так. Это же не работа. Должно быть все так выговаривать, как гармонь. Вот что. А какая работа теперь у колгасе ковалю? Что вы робите? Мы сейчас в колгасе так и кони куем, и вазы ремонтируем, и трактора ремонтируем, и машины, слом, все, и это. И фермы все, навесы, там, окотсяпки, ну и людям это все. Работы вот так хватает. А в родине вашей вы первый коваль, были коваль? Я отец у меня. У меня отец очень знатный кузнец был. Он и то на соревнованиях занимал первое место. Еще за Польшей? Еще за Польшей, да. Занимал первое место. Он сильно здоровый был. Он в армии отходе, его было 116 килограмм весом. То и вы не слабы. Ну, я-то не вдался, немножко так. Ну, отец очень был здоровый. И очень классную работу. Вы трохи учились в его? Все время я учился с детства. Вот тут и был такой 10 лет хлопец на сцене. И вот я с 10 все время отцу помогал. То ли клещи, не с дужу молотком, за клещи держал отец. Все. Все это приходилось у меня около отца учиться. І вось яна, пераможная падкова Іосіфа Пойвіча.
А наперадзе публіку чакала яшчэ адно рэдка, як на сённяшні час, дзейства. Бо як куюць каня, не ўяўляюць цяпер не тое, што гараджане, але і многія маладзейшыя вяскоўцы. Усё пачынаецца, як звычайна, са знаёмства агледзі. Дарэчы, калі ў час падкоўвання малады конь пачаў бунтаваць, адзін з кавалёў правёў яму шапкай па вачах. Нехта сурочы, і конь тут жа супакоіўся. Наступная аперацыя касметычна-тэхналагічная. Капыта падразаецца, раўняецца. Затым гарачай з агню падковай прыпальваецца, пазначаецца абрыс. Прыбіваецца падкова спецыяльнымі цвікамі, якія па канфігурацыі нагадваюць шавецкія. Цяпер каню не страшная любая дарога. Кавальствам наогул ніхто ніколі не займаўся. І галоўная канцэпцыя гэта ускалыхнуць гэты жанр. Свята ўсё ж такі, я лічу, атрымоўваецца. Вось пабачце, якія горны, якія кавалі, якія творы яны. Гэта цуд, гэта цуд. Мне здаецца, цуд і салома, цуд і дрэва. Наогул, калі з метала нешта вырабляецца на тваіх вачах, калі цвітуць ружы, кветкі, то гэта проста цудоўна. Свята кавальства стала удалым зачынам абласнога фестывалю фальклорна-этнаграфічнага мастацтва «Талакуха на берасці», якое сабрала ўсе лепшыя нашыя фальклорныя гурты. Але пра «Талакуху на берасці» мы раскажам у наступным выпуску нашай праграмы, бо наперадзе ў нас яшчэ адзін кавальскі конкурс на лепшы мастацкі твор. Яшчэ 15-20 гадоў назад знайсці ў горадзе кузню, ды яшчэ каваля пры ёй, было практычна немагчыма. Сёлета ж з 15 кавалёў, якія прыехалі на свята конкурс, пераважная колькасць былі гараджанамі. Зыгмунд Сапко – каваль-прафесіянал, што зноў жа сярод гарадскіх кавалёў рэдкасць. Але гэта, напэўна, у яго спадчыннае. Ён родам з вёскі Крашын, адкуль паходзіць і легендарны каваль Паўлюк Багрым. Пасля заканчэння прафтэхвучылішча Зыгмунд працаваў на заводзе ў Баранавічах. Затым 6 гадоў у Германіі, таксама кавалём. З мастацкай коўкай упершыню выставіўся 10 гадоў назад. І цяпер яго творы вядомыя не толькі ў Беларусі, але і ў іншых краінах. Ужо даволі ўпэўнена працуе і сын каваля, 10-класнік Андрэй. Падрастае памочнік і ў берасцейскага каваля Мікалая Фамічова. Гэта ён 3 гады назад стварыў рыцарскі клуб «Берасцейская харугва», каваў даспехі і зброю. Хаця па адукацыі Мікалай юрыст і прафесію каваля стаў асвойваць з дзесятак гадоў назад. І сёння свой вопыт перадае не толькі сыну Артуру, якому молат яшчэ трымаць цяжкавата, але і студэнтам Берасцейскага універсітэта. Мікалай, калі я вас адрыву на хвілінку, можна ад справы? Пожалуйста. В горную десерт. Что это у вас будет? Рыцарский меч. Условно, конечно. Завернем из корня дерева. Так. И что, весь рыцарский рыштунок, який сьогодні мы бачили, это ваших рук справа? Почти все. Почти все. Кроме кольчуг, да. Кольчуги плетут уже ребята сами. Более сложную такую работу делают. Сапраўды яна складана. Як вы прыйшлі да яе, як освоілі гэта непростае старажытнае ремесло? Да, в общем-то, я думаю, как и все, от большого желания. Просто очень хотелось заняться именно сборой. И по чертежам, рисункам, начали ездить, материалы собирать. По музеям, там, в Россию ездил, за рубеж. И так, помалу. Больше, конечно, методом научного тыка. А само ковальское ремесло откуль пришло? Тоже так. Вдруг с чего-то захотелось, бросил хорошую работу и пошел ученик к кузнецу, в обыкновенную сельскую кузницу. Кузнец сразу ушел там, поэтому я начал, можно сказать, с самого начала один.
И вот так, мало-помалу, библиотека, опять же, метод научного тыка и все такое. И вот все больше, все лучше. А сын давно занимается? Ну, так вот он, это первое серьезное такое мероприятие. А в принципе в кузницу давно ходит. Артур! Артур! Можна тебе на хвилинку? Ну, юный каваль, ти давно захопився гэтым кавальством? Нет. Ну, а чим тобі подобається? Кваса подобается тем, что можно трудиться на радость людям, что могут смотреть искусству красивому. А сам ты что уже умеешь робить, ковать? Я только меч пробовал, больше ничего, и подсвечник, и все, больше ничего не пробовал. Ну, ты в будущем будешь ковалем, як ты лічиш? Да, Твердо решил? да. Увесь жыццёвы шлях прайшлі поплеч Александр Адамчык і Іван Квітко. Яны нарадзіліся в адной вёсцы, разам вучыліся на мастацка-графічным факультэце Віцебскага педінстытута. Творчы дуэт майстроў даволі плённы. Пяць гадоў працуе кавалём у Баранавічах Іван Макарчук. Гэтая металічная ружа – ягоны конкурсны твор. Наколькі праца каваля сёння адрозніваецца, скажем, ад часоў Багрыма? Ну, как? В техничном плане. В настоящий момент, конечно, в техническом плане это легче, конечно, работать. Есть пресса, есть оборудование, которое можно, допустим, обработать. Новая технология обработки металла. Ну, я могу представить только в старое время, те времена Багрыма, когда человек работал только вот как мы сегодня, это очень сложно, конечно. Пятый год працуюць у творчым саюзе берасцейцы Александр Чумакоў і Вадзім Філатаў. Сёлета жыхары нашага горада мелі магчымасць пазнаёміцца з іх творамі на выставе ў мастацкім салоне «Беларт». А мы з вамі паназіраем за тым, як з кавалка звычайнага металічнага вугольніка нараджаецца мастацкі твор.
Бей. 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 Александр, можно вас ближе? Что это, накольки размер подсвечник у вас? Ну да, это такой наша придумка. Подсвечник такой. Мы специально делали его для конкурса, чтобы показать максимальное количество кузнечных операций, которые можно за эти отведенные 3 часа сделать. То здесь и пробивка отверстий кузнечным способом, и расчеканка, рубка, клепка. Ну, в общем, практически большинство операций, которые применяются в ручной кузнечной ковке. 2 часа вот мы делали этот подсвечник вдвоем. Вот. А вообще мы работаем 4 года. Ну, надеемся, что у нас что-то получается. Надеемся. Хотим в это верить, что у нас мы делаем вещи, которые нравятся людям. Такие молодые хлопцы, коли вы поспели навучиться, вогуле чему захопились ковальством? Мы научиться этому было практически негде. Вот. Учились сами по книгам, по вырезкам, где-то там просто брали работы, фотографии из журналов, из книг, анализировали, как это, что это, и применяли все практически на практике. Все на практике, скажем так, методом тыка, проб и ошибок мы подошли вот к тому, что мы сейчас имеем в плане, не знаю, какой-то определенной степени мастерства. Вас только двое, ці ёсць яшчэ у вас сябры вучні? Нет, учеников у нас нету. Работали мы раньше втроем, но у нас произошло разделение на 2 мастерские. Одна занимается такими крупногабаритными вещами, заборами, воротами. Вот. А мы больше склонны к металлопластике, к скульптуре небольшой. Вот. Ну, к таким вещам, в которых нужно вкладывать душу. И работается легко, приятно, с удовольствием. Ну, в общем, втрое, но сейчас мы работаем только вдвоем. Сам фестиваль свята, вот, его идея, его значение. Очень приятно. Первый раз мы попали, вот 4 года мы работаем кузнецами, художниками. Первый раз попали, очень приятно, что нас пригласили. Праздник большой. Тем более это не только фестиваль кузнецов, а здесь большой фестиваль. Кузнечество — это как подразделение. Очень приятно, что люди не забывают традиций, это нравится, это интересно, глядя по зрителям, которые сюда приходят. Просто приятно, просто приятно. И я думаю, что это очень правильно, проводить такие праздники. Они должны быть, То есть это поддержание традиций, это возрождение традиций, тех, которые мы позабыли в свое время. В общем, это наша жизнь без истории, которая вот сейчас рождается на наших глазах. Без этой истории невозможно наше будущее и настоящее. Журы абласнога свята конкурсу «Багрымаў перазвон», якое ўзначальваў вядомы даследчык народнай творчасці, доктар мастацтвазнаўства Евген Сахута, высока ацаніла працу кавалёў берасцейшчыны. І выставачныя творы, выкананыя ў майстэрнях, і адкаваныя за некалькі конкурсных гадзін. Канешне, за той невялікі час, які быў адведзены кавалям на іх творчую работу, якую-то такую салідную, грунтоўную мастацкую работу, як это мы бачылі вот на выставцы гатовых работ, конечно, не выканаеш. Ды мы такую мэту не ставілі. Галоўная мэта была паказаць людзям, асабліва тым, хто першы раз такое дзіва ўбачыў, як з халоднага металу нараджаюцца такія дзівосы. Задаволенымі засталося не толькі журы, але і гледачы. Верно? Да, красивые. Работники хорошие. Хорошие работники. Так красиво. А напрыканцы чэрвеня лепшыя берасцейскія кавалі прымуць удзел у рэспубліканскім свяце кавальства «Залатая падкова». Because
далека, чи ні, Степаночка двор. Я не чанюся, я не боюся, перед тобою ластом стелюсь. А листом и лястом, зеленью синим, перед тобою мой милюсей. Кобыла паная, слугу мал, все воротинки порасчинял. Я не панечка, не крайночка, с моего Иваньки господиня. Ой, долом, шинали ноги, никто там едет, вечерной. А едет, Иванька задалека, шини, Степаночка двор. Вітаем, шановне гаспадарства, ў праграме «Край». Сёння мы раскажам вам пра тое, як сустракаюць на Палессі у вёсцы Коланскі Вацэвіцкага района самую шчодрую на зеляніну, на лугавую кветень пару, якая, зрэшты, так і называецца – зелянец. Ходила, блудила по зеленом саду, щипала, зривала зеленый виноград. Щипала, зривала зеленый виноград, кидала, бросала милому на кровать. Невідомо, чи дома тая Надя? Ну, може, дома. Напевно, таки завтра. Надя, ты дома? Дома.
Галина, то ході з нами, завтра ж трійця, ми будемо голінки ламати, венки віки, хату наражати. Ой, добре, що ви мені сказали, пойду, і дівчат же треба свою взяти. Дівчата, ходіть ви з нами голінки ламати, будемо трійцю святкувати. Зелянец – свято памежнае. Яно завяршае веснавы цыкл і адмыкае наступную пару ў вечным колазвароце прыроды – лета. З прыняццем хрысціянства зелянец быў прымеркаваны да Тройцы і атрымаў у народзе яшчэ адну назву – сёмуха – сёмы тыдзень пасля Вялікадня. Аднак па сваіх каранях гэта язычніцкае свята, звязанае з культам расліннасці. У некаторых знешніх праявах яно да гэтага часу шырока захавалася ў палескіх вёсках і нават гарадах. На сёмуху падворак і падлогу в хаце ўсцілаюць аерам, а самую хату па перыметру ўпрыгожваюць кляновымі ды бярозавымі галінкамі. Не даєш, слова не промовиш, ответа не даєш, задумав жениться, а мене кидаєш. Жонки, куди ви? В ліс? І мене з собою візьміть. Марія Петровна, ході! Завтра ж свято Трійця, тут треба віти ламати, дай першу народити. Ходіте з нами. У нас Галинка є. Якби нам гармоніст ще до наших співів. Жонки, послухайте, тож ми йдемо у ліс, а гармоніста то ми не взяли. Може, ми ходимо до нашої Антоновної, там, каже, син тепер дома, і вельми хорошо грає на гармонії. Ходімо до лісу, заберемо його. Да буде нам весело. Конечно. Трійцю святкувати. Ті ж вона треба пішла з нами. Галоўны абрад свята – ваджэнне кусты. Жаночы гурт абіраў прыгожую высокую дзяўчыну і з ног да галавы прыбіраў яе ў зялёную сукню з кляновых ды бярозавых галінак, а на галаву складаў расквечаны кляновы вянок. Дзяўчына сапраўды нагадвала жывую рухомую кусту, станавілася правобразам язычніцкай багіні Мая. Баян весела играет колонянка, заливает под кудрявою вербой. Мы сестрелись с тобой, под кудрявою вербой. Мы сестрелись с тобой, лай-лай-лай. Ваджэнне кусты сапраўды рэдкі рэліктавы абрад. У жывым бытаванні ён захаваўся толькі ў некаторых куточках палесся. І таму, пакуль коланскія жанчыны выпраўляюцца ў лес, давайце зазірнем яшчэ в адну палескую вёску – Лопча, на Лунянеччыне, дзе жанчыны ўжо прыбіраюць сваю кусту. Жонки, побачте, уже й готовий винок кляновий. Можна починати кусту ображати. Я ж добавила безу, щоб давали нам на одежу. Давайте додамо ще бервінку, щоб давали нам на горілку. То Настя як вінка сплела, то треба, щоб і кустою була. Ой, ні, ви що, жонки? Куста треба другая, оде Люда, вона молодая. Аж нам на молоду ж хорошу кусту будуть поглядати. Дай нас ліпш частувати. Кусту зелененького кльона, даєте нам, пані, хоч є по золоту. Троїця – чисто жоноцьке свято. От другі свята, хоч і по названню, Великдень, коляди, купальня, а гето Троїця, Пресвятая Богородиця. Жонки ж, вони в селі особливо, ну і мужчини, всі ж робимо. Слава Богу, до Троїці бульбу посадили, наробилися. У мужчин то вони хоч курять, даві хоч перекури, а ми без перекурів, з рання і до вечора. Бо ж, як кажуть, під лежачий камінь і вода не тече, хто рано встає, то тому і Бог дає. Мусиш робити, щоб вижити.
Раз посадили, значить ніщо наросте. Можна тепер і віддихнути. Троїця, 3 дні свят, наварила поросят, всього нашиховали, кожен шиховався. А ще прийдемо до людей, повеличаємо, поспіваємо, самі повеселимося, людей порадуємо. Ходім і ми, ходім. І ми ж були молоді, до трійцю робили, а тепер добре, що нас старих приймають. Ходім, жіночки, ходім. Дякувати їм, а ти молоді. Ой, нас приймають. Лістечка немає, що й на тобі гаю. Ой, лістечка немає, лістечка немає, вітер не колише, а брат до сестриці. Ой, часто письма. Вось уже і колонскія жанчыны апранулі сваю кусту. Раней па адной вёсцы маглі вадзіць 2-3 кусты, як зрэшты і калядных або валачобных гурта. Паміж імі распачыналася своеасаблівае спаборніцтва, чыя куста прыгажэйшая, а спевакі галасісцей. Суддзямі былі самі вяскоўцы, гаспадары двароў, у якія прыводзілі кусту, каб павіншаваць са святам, пажадаць багатага ўраджаю. А прызамі яйкі ды сыры, каўбасы ды кручок гарэлкі, якімі абдорвалі віншавальнікаў. Зараз і нашыя гурты выправяцца па вясковых дварах, а мы разам з імі. Ой, до чужого краю. Сама йшла дорогою, сама йшла дорогою, а голос добровою, як почув ми батерко, як почув ми батерко, дай на ганочку сидяв, а ми трійцю святкуєм, а ми трійцю святкуєм, дай віночки готуєм, дай віночки скльонуєм, дай віночки скльонуєм, дай на колодець кладем. Трійця, трійця, святая Богородиця, посію жито, да нехай заробить. Посію жито, густую пшениченьку, зароді, Боже, на мене вдовицю. І ще вдова, дай на лому не за. Поліваю водою з ведра, щоб наросла у гетім городі в нього всякого добра. Щоб і цибулька гета хороше росла, і гуречки, і бурачки, і морквочка, щоб і на полі наросло хороше сьогодні жито, да пшениця, увесь. І щоб ви були всі здорові, веселі, жонки, подождете і вас.
Ще вдова не ложилася спаті, а уже вдовіну пшеницю поражать. Ведемо куста, дають хати до хати, питаєм пана, де кусту статі. Поводити куста по моєму двору, коли мене воділось, плоділось, і все родилось. Ведемо куста, дай зеленого кльона, просимо пана, хоч по золотому. Всем по грошики Спасибо. Баба вийшла, ви заводили. Гуляємо. Не поховаєш, що дала. Це вже роздала. По золотому спованіш, по золотому, вона нам по золотому. Спасибо. О, Тройця Пресвятая Богородиця, да посіє льонок, да нехай зародить. Ой, зародився, да колконі з небес. А гурт з вёскі Хлопча ўжо абышоў не адзін падворак. Вяскоўцы, хто маладзейшы, суправаджаюць кусту, а старэйшыя чакаюць каля сваіх хатаў. Ой, ти ситарій з дивою бородою, не ложися спати. Було добре все. Дякую господарам житої хати. Дай вам Бог здоров'я багато. І вам теж. Як живеться тепер вам, тут вяскоўцам? Ну як живеться? Трудніше живеться, чим як то раніше. Що то, на що то, ну, не голодний, як той каже, не босий, ну які то думи багато, забот більше, які то проблеми такі. Думаєш, от, де дитя, щоб вчилося, вивчитися, де його пристроїти на роботу. Як то раніше було проще. Навіть от із-за недужа, що тепер лікарства, які дорогі. В общем, стараємося не боліти, да не робити, і більше нічого. Так. Моладзь застаецца в селе, ці таксама, як і раней, стараецца куды-то до города прибіцца. Ай, стараються все одно в город. Трудно в селі. А зараз вже от в колхозах такий почався, як ти каже, розвал повальний. Ну що тут цеплятися за те село? Я не знаю, як город буде жити. А уділяють мало внимання деревні. Тільки одні розговори. Це правда. Трудно деревні, просто привикли ще ті старіші, але вже ж дурні зводяться, молодь же не хоче жити так, як старші жили. І ми не хочемо, ну просто вже втягнулися до так, от і живемо. А я не знаю, молодь так жити не буде. Я на Лубецьке горе, стану подивлюся на Дубовицьке луг. Жінки, до мене куста йде. Подивіться, які хороші жінки йдуть. Пойду я зустрічати. Де я молодий
Молоденька я росла, да куди же мене лиха доля перенес. Щоб дождали за год, да ще ви до мене прийшли. Спасибо, що поспівали. Спасибо, що поспівали За нас. дари, щоб у вас все було добре. І в хаті, і на дворі. О, дякую за Спасибо, пожелання. дякую, да. Дай Боже за год дождати, да ще зустрічати і щоб дуже здорові були. Молодець немає. Маєм, дай на воду пускає. Печися яєчня, да будемо зараз їсти всі, попробуємо, смачна ти чи не смачна. Ой, вже й готова моя яєчня. Аби готова, слава Богу. Пойдемо Зараз по будемо бородку. їсти. Пакуль у Коланску пускали вяночки, ды смажили яєчню, у лобчы ўжо гай шумеў. Очі я що хата, очі я що вишня, очі я що дівчина на вулицю вийшла, очі я що дівчина на вулицю вийшла. Ковальова хата, ковальова вишня, ковальова дівчина на вулицю вийшла, ковальова дівчина на вулицю вийшла. Очі я що хата не заметена, очі я що дівчина не зачесана, очі я що дівчина не зачесана. Ковальова хата не заметена, ковальова дівчина не зачесана, ковальова дівчина не зачесана. Hey! Очі я що хата прибирається, очі я що дівчина прибирається, очі я що дівчина прибирається. Ковальова хата помітається, ковальова дівчина прибирається, ковальова дівчина прибирається. Через сад винограду моя телята, туди моє серце я не димило хата, туди моє серце я не димило хата. Через сад винограду моя індички, туди моє серце я не диграють музички, туди моє серце я не диграють музички, туди моє серце я не диграють музички. Ой, березонька кучеравая, кучеравая, моложавая, над тобою березка да нема світи, под тобою березка не огонь горить. Красні девиці в хороводі стоять, проти розоньку, да все пісні поють. Я хочу дати вам, жонки, попробувати. Якої ми напекли, то ж троєцька. Да їж треба обов'язково попробувати. Вона смачна вельми. О, їжте, жонки, їжте. Дай Боже, ждали тої трійці. Да на ту трійцю всі прийшли, до нас глядели. Да й ми всі гуляли. Спасибо вам, спасибо. Хай нас не забуває. Ой, ти добра кочера вида, широке листок на тобі да, на тобі. Ти козаче да моложавий,
Правди даю тебе, даю тебе. І тепер да спокій даєш, і жалю да задає, да і задаєш. Ой, пойду я до старого жалю, ой, поїду я до темної леза, темної лез. І нехай мене до старого жалю, нехай мене до звери з'їзда, звери з'їзд. Які ми вам прадстаўляем сёння, ведаюць аматары ў Пружане, ды хіба ў суседняй Польшчы, дзе ён паспеў пабываць на гастролях. Справа ў тым, што калектыву няма яшчэ і года, і ўсё ж ён адметны, бо мае свой твар. Серада. Танец стаў маім лёсам. Цяпер я не толькі сама танцую, але вучу гэтаму дзяцей. Великоселец Эдуард. Працую поваром, але каб трымаць сябе ў форме, танцую у ойры разам з жонкай. Святлана Машкала. Танцую і спяваю, дзе толькі можна. У ойры весялей, чым каля пліты. Александр Кніга. Танцую з 7 гадоў, вельмі падабаецца. Зараз заканчваю Пінскае вучылішча мастацтв. Праз год буду харэографам. Нягледзячы на такі ўжо ўзрост наш, так скажем, не юнацкі, а танцаваць усё ж хочацца, і трэба нейкі прыклад сваім і дзецям даваць, і ўвогуле ў гэтым жыцці нельга на нечым адным засяроджвацца, бо праца цяжкая, жыццё мы ўсе кажам, што цяжкае, і трэба трошкі знайсці
месца ў душы і для адпачынку, і для культурных такіх мерапрыемстваў. Ну вось таму і стварылі такі танцавальны калектыў. Хаця да гэтага з танцам у вас было звязана, напэўна, шмат. Усе танцавалі, так? Да, усе танцавалі. Усе займаліся танцамі. Многа тут удзельнікаў калектыву, якія з дзяцінства займаюцца танцамі. Я вось таксама займаюся з дзяцінства танцамі. І зараз у кожнага з нас у калектыве ёсць дзеці, і нашы дзеці таксама танцуюць. Пакуль што яны займаюцца ў мяне, ў маём гуртку. Тут такая ідэя узнікла, каб гэтых дзяцей у наш калектыў, нашых дзяцей у наш калектыў. Айраняты ці айраняткі? Да, мабыць, будзе так. Напэўна ж, калі ствараўся калектыў, вы бачылі яго ўжо нейкім чынам, па меншай меры Васіль Пілюцік, вядомы ўжо на Пружаншчыне, на Берасейчыне харэограф. Колькі ты ўжо, Васіль, гадоў 20 працуеш у харэаграфіі? Ну, 20 гадоў будзе ўжо хутка. Ну, што ты нёс у гэты калектыў? Ну, перш-наперш мы сабраліся, каб калектыў быў наш, мясцовы. Фальклор, апрацоўкі фальклорныя мы бярэм плыні з
нашай пружанскай зямелькі. А ты сам пружанскі? Ну, сам нарадзіўся ў Пружанай, бацькоўшчына в Яловай, тут недалеча, пад Пружанамі, каля Шарашова. Вось. І адтуль асновам матэрыял фальклорны, адтуль бярэм. Вось. Ну, калі гаварыць пра ваш рэпертуар, звязваючы з тым жа Ялова ці з Пружаншчынай, што канкрэтна ты узяў адтуль? Мне здаецца, што самае цікавае гэта нашы круцёлкі, якія існуюць толькі ў нас, нягледзячы на тое, што ўжо доўгі час і ў Завірухі гэты рэпертуар ёсць, я там паставіў, у нас ён паўнапланавы, ну і з асновы ўзяны рух кручэння. Мужчыны і жанчыны, это была танец гульня. Вось ён жыў у Ялове, так? Так. Ён, на мой погляд, самы цікавы. Такая ізюмінка, якая гэта. Ну, а потым мы не ансамбль танца, мы тэатр танца. Што гэта значыць? Гэта значыць, што гэта не проста танцоры. Гэта акцёры, якія адклікаюцца на ўсё. І касцюмы адсюль у нас розныя. Ось. І задумка стварэння праграмы як спектакля. Самапаходжанне назва ойры гэта ад танца, беларускага танца, які існаваў на Пружаншчыне, таксама на заходняй тэрыторыі Беларусі, нават у Польшчы. Мы нічога не маем, хай ён і ў Літве, і ў Латвіі, але гэта такі іскрамётны, вясёлы танец. 19 стагоддзя. Так, ну, прыкладна 19 стагоддзя. Ось наша будзе візітка. Так спадзяемся і працуем над гэтым. Працы вельмі многа, таму што у нас ёсць канкурэнт, гэта радасць, якая ўжо пэўны час выконвае гэты танец. Спадзяемся, што ў нас будзе не горш.
Відаць, самы відовішчны, такі самы тэатральны танец — это кадрыль. А як вы шукалі характары? Вот у вас вельмі такі цікавы персонаж. Як вы яго придумали? По ходу танца Василий Михайлович щось підказав. У нас кожен грає свій характер, хоче виразити свою сутність. Ну, ось так. І ваша сутність у кадрилі? Моя сутність закохана у свого хлопця. А хлопець – це мій муж. Ну, ви глядите на його з закоханими очима. Я так на свого мужа у танці не змогла б глядіти. Нема чого, каб він по телебаченню бачив, як я його кохаю. Ну, у вас, Світлана, гоноровая така особа, гоноровий персонаж. Хочу танці, да покажуся. І навіть по житті така. Так. Тут якраз амаль кожен себе адміршає, такі вони в житті. Костюми вони самі підбирають. Ну, це вже як пасує тобі цей костюм, який тобі характер. Не кожен ж може, наприклад, апранути таке нечто ярке, комусь, наприклад, як ось Олеся, у нас така лірична особа, така, пригожа. Я трошечки ярчей, Света так само більш ярчейший. Ну, ось так само відмітності свого характеру і як пасує тобі цей костюм, звісно. Ну, а про що мариться Світлана, от, зв'язуючи з колективом? Ось Саша кричить «Африка».
Тепер купало, а завтра я. Тепер купалка купалася. Тепер купалка купалася. Тепер купалка купалася. На бережочку сушилася. На бережочку сушилася, на бережочку сушилася, купалка в батька просилася, купалка в батька просилася, дай мені, батенько, долю свою, гете літенько літувати, гете літенько літувати, гете літенько літувати, русую косу годувати, русую косу годувати. Русую косу до пояса, я молодая, як ягода, я молодая, як ягода. У кожнага з нас было сваё дзяцінства, а ў кожным дзяцінстве свая казка. Яна часам вяртаецца ў нашы сны, у нашы згадкі, залітая сонечным святлом, празрыстая рачной плынню, буяннем лугавых кветак і дабрынёй. Свае казкі дзяцінства мае і кожны народ. Калектыўная памяць нашых продкаў беражліва захоўвала іх першазданнасць і чысціню ў народных традыцыях, святах, песнях. Сёння, ладзячы коляды ці гукаючы вясну, водзячы кусту ці распальваючы купальскае вогнішча, мы прычашчаемся гэтай першазданнасцю і чысцінёй. Мы вяртаемся у казку. Тепер копала я завтра, тепер копала я завтра, на будем торгувати, на будем торгувати, повезем свекра продати, повезем свекра продати, будем батенька купувати, будем батенька купувати, продамо свекра за 2 грошей, продамо свекра за 2 грошей, купим батенька за 4, купим батенька за 4, ой, за 4 золоте, ой, за 4 золоте. Палессе да нашых дзён не перастае здзіўляць этнографаў і фалькларыстаў. Ды і дзе вы яшчэ пабачыце, не ў музеі, а ў сялянскай хаце, кросны. Зможаце пасядзець за ганчарным кругам з мінулага стагоддзя і патанчыць каля купальскага вогнішча, слухаючы песні, якімі нашы продкі віталі самога Ярылу. Ой, нареченце на дощечці, ой, нареченце на дощечці, там ластовоньке полощеться, там ластовоньке полощеться, ой, полощеться ми
Я зимовалою пір'ячко, я зимовалою пір'ячко, а літуватиму зілечко, а літуватиму зілечко. Де ти, дівочко, виростала, де ти молода виростала, я виростала, батенька, я виростала, батенька, а доростатиму сікорка, я доростатиму сікорка. При долини пусткалини похилився до води. Ти скажи, скажи, калина, як попала ти сюди, якось ранньою весною хлопець правий прискакав, милувався довго мною, а потом з собою забрав. Він хотів мене калину посадить в своїм саду, не довів, в поле кинув, думав, що я пропаду. Я за землю вхопилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї. Ти не гни, калино, вітер,
Раздевайся до сухие дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козача, завтра поход буде. Ой, збирайся, молодий козача, завтра поход буде. Я и морозу, да не боюся, зараз разовьюся. Я и походу, ой, да не боюся, зараз подтягнуся. Ой, развивайся, дуги зелененький, поле при долине. Ой, збирайся, молодый козача, поход на чужбину. Ой, збирайся, молодый козача, поход на чужбину. Ой, похилився, дуги зелененький, похилився долу. Ой, ви, хлопці, добрі малойці, вернітесь додому. Ой, розвивайся до сухі дуби, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козача, завтра поход буде. Ой, збирайся, молодий козача, завтра поход буде. Каля майго терама, каля майго терама, каля майго нового, битая дорожанька, тайная стяжиночка, там и шли малойчики, там і шли малойчики, іграючи в гусельки, песеньки співаючи, девок зазиваючи. Як зачула дівчина, як зачула дівчина, як зачула красная, сидячи у терамі, шиючи кашулечку, просилася дівчина, просилася красная, а у родной мамоньки пусти меня, мамонька, стерома наганочек. Пусти меня, мамонька,
пусть имя не родная, стеромана ганачак, гусельки послухати, песень навчитися. Я почала співати, ну, ще за дітьми подивиться, і чаю ще зробить. Ну що, голова перестала, там і що таке, де що болить. Все, ходи подвезу. Хочеться співати, іди, співай і не думай, що там тебе ніщо в хати. Вони поплачуть, перестануть і все. Золотий муж, я тобі скажу. Ну, щоб всім такого мужика був мені. І за дітьми, і як і за мною, і він любить, як я і одіваюсь, він от і за дітьми, щоб от не хуже, як щоб людей було. Щоб було так, було всіх. Весочка твоя вродная такая невеличкая, лясная, так? Угу. Да, да. Маленька, зовсім маленька, там мой 120 хат. Особливо в порівнянні з мотелем. Ой, ви що, мотоль взагалі великий. Да, ви знаєте, що ліпше хай буде маленька, ця весочка, чим та велика. Тут якось люди простіші. От, ви знаєте, як ніколи, я не знаю, як зараз вони тут живуть, ну, не заходиш не до кожного там в хату. Таку. До матра приїхав, да побув, да й знову поїхав, поміг там що-небудь. А раніше, соко я пам'ятаю, навіть там батько дерево привезе, чи там дрова, чи там що. Да? Мати побігла там до тітки Зосі. От дай мені там, привезли там мужики дров там, чи що. Дай капусти, дай гурка, ну, що мой, що в тебе є, на. Тут до тітки Каті забігла, там, до тітки Стьопи, знаєте, вони, ой, на, Настя, тобі шегити, мої. Ай, не треба, хай, мої вже так і так якось перекусимо вечором. На, бо тебе ж люди робили, да, ну, треба покормити. Ну, розумієте, вони, да й так, де що й помогти, то вони один одному і садять картоплю, вони якось разом, і копають, і навіть в ягоди кидуть. Що ж тут, 100 метрів, де й ліс. Ну, вони, там гукнуть, пішли в ліс, да нам не беремо, бо перший, не то, що там, от я побежу перша, да заберу і ягоди виберу, да й все. Ні, вони якось, от, набрала тітка Стьопа, Настя, ходи, дам тобі покушати. Там от. А в мотолі у нас такого зовсім немає. Це який другий строй, другі обичаї, там, ну зовсім не ге, зовсім, навіть і кришечку неподобний до нашого. Може, це добре, що вёски різні, коли вони були б подобні одна на другу, то і не цікаво було. Бо тут не займались ге таким, розумієте? Тут не займались, а там, знаєте, кожухи, там хустки, да гети, от я тебе пережену. Там конкуренція вже така промислова. Да. Там вже не підеш до сусіда, не позичиш ниць, бо треба, щоб у тебе таке було. З одного боку, і гета не блага, повинен мати, так? Ну то маєш уже, я ж кажу, вдогонку, нема грошей, но мусиш купити, бо то треба, щоб тебе воно було у хазяйстві. Ти саме великий, ну, а вони ж не дивляться там, хто то лучше живе, правда же? А от моя свекров, ну як вона сама годувала сина, ну як, де вона може за що купити? Ну, помагаємо один одному. Помагаємо. Нікого не відкидаю, нікого. Ну, і тітка з нами живе, і мати його. Разом якось, бо одна сім'я. Матки дочка, одна
дочку годовала, так далеко замуж отдала. Отдала, душе приказала, каб мое дитятка, каб мое родное, 7 годов в гостях не бывало. А як захотела, праз год прилетела, у вишневым саде у матули села, у вишневым саде села. А за ёй, браточек, за ёй, родненький, а за ёй, браточек, зязюлю страляти, а за ёй, зязюлю страляти. А за им, матуля, за им, родненька, а за им, матуля, стрелять не давать, не давать зязюлю стрелять. Не стреляй, сыночек, не стреляй, родненький, это ж не зязюля, это ж не зязюля, а твоя сестрица родненькая. Была матки дочка, одиночка, калинку ломала, дочку годовала, так далеко замуж отдала. Ну, а ўпершыню вось з песняй на сцэну, калі выйшла, як это здарылася? Дзе? Тут у своей школы. У нас 8-летка. Да я вообще была такая шустрая. Маленькая, такая шустрая. Я вже, ну, діти мене намного спокійніші, но я вообще в сім'ї одна така бойова. Сніг, там метелиця йде, ох, все. Ну, я йду на співки, йду, бо хотілося. А щоб мати відпустила, так іду спочатку, мати не пускає, бо ж 5 кілометрів йти з Ласовцю на Одрижин. Не пускала, я вже пойду за її, подаю, все зроблю, щоб тільки пустила. Ну ладно, каже, йди, да тільки довго не будь. А все одно, як іду, вона сидить на лавці, жде, бо була ж. А не было мары вот звязать свой лёс с песней? Вот недзе поступить некуда, скажем, в який институт культуры, ці музычное училище? Всю жизнь такая мечта была стать артисткой. Ну, судьба. І ви знаєте, мій мужик такий, ой, яке щастя, що ти попала в Мотуль. Добре, що, каже, не пішла за співачку. Хочеш співати, зараз йди, співай. Ну, ні вже. Пройшло вже то. На то время то хотілося. І вельми. І Что вельми. для тебя семья твоя, дети? Это мое второе счастье. Родители, там, конечно, батько, мати. Ну, а вже своя ж сім'я, вона ж ближе до серця. Это второе моє щастя. Як в сім'ї добре, тоді і співати хочеться. А тобі хочеться співати? Ой, ви що? Я то недавно до матері, як приїхала, полоти. А мама пішла з мужиком сіно ворочати. Ох, а я як стала, думаю, аби нікого нема. Да як заспівала. А вони мені гукають. Думаю, все, ніде недалеко від мене. Ну, пополю, щоб спина трохи дійшла, і знову
як заспіваю, ой, за гаєм зелененьким, рвала вдова в льон дрібненький. Ой, за гаєм зелененьким, ой, за гаєм зелененьким, рвала вдова льон дрібненький, рвала вдова льон дрібненький, вона рвала, поривала, вона рвала, поривала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала, а там Василь сіно косить, а там Василь сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Їду, співаю, ходю, співаю, їсти готовлю, теж співаю, ложусь спати, треба перед дзеркалом постояти. А от як нема репетицій, довго навіть, ходю ж ти сусідки свої, як нема довго репетиції, от буває на місяць, ми там, то так захочеться співати, да нема нікого вдома, да як стану перед дзеркалом. Дай душу відведу. На городі чорний бив, дай по межі стелиться, а мій милий, миленький, в чужим селі жениться. Била мене мати, березовим крутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, а я все стояла, покуль півни сіли на двері побіляла, щоби мирі піли, на двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, дай не насварила, щоб мати не почула, дай не насварила, а мати не спала, та все чисто чула, дай мене не сварила, сама тата була. А тепер субота, а завтра неділя, чого в тебе козаче, сорочка не біла, чого в тебе козаче, сорочка не біла, сорочка не біла, так не буде біла, бо мати не помила, сестра не схотіла, бо мати не помила, бо вже старая, а сестра не схотіла, бо ще молодая.
Ну, ви знаєте, ніколи. Ой, Купайло, навіть те взяти Купайло. Доярки виходять, подоїли, один всі ждуть. І такі маленькі костри, так, чудайші, за ферму. Запалюють, і ми бігаємо з тих кострей, а баби, ну, такі були веселі. Даняки і круг зроблять, і все. І, так співали, так було весело, ви знаєте. А зараз усім не так. Які постаріли в цій деревні. Да. Нема той Купала, нема. Давно немає. Якось їм даїм навіть і не хочеться. Ну, мати всю життя доярки проробила. Да тяжко, тож все вручную було. Вона в мене така бистра. Всю життя вона навіть на ровері ні разу не їздила. Всю життя пішком, вона така хутка і... Ох! А що ж не коня, не машиниць в цій деревні немає. Ну, зараз вже коня купили. Ох, я ще в 2 класі, пам'ятаю, така маленька, мати, іди, каже, хоч одну корову, поки от я 10, то ти одну. Ну, учись, бо то ж треба допомагати. Такі ж було ніколи по 25, по 30 коров. Ох, поки мати подоїть всю групу, то я, воно гукне. Чи ти там ще під коровою сидиш, Сидюба? Мати би та голубка. Калі так закрануць філасофскі пытанні, што такое шчасце, на твою думку, Марыя? Ці гэта не настолькі філасофскае, намного прасцей? Щастя. Щастя – це якийсь тебе батько і мати ще. Щастя, як тебе діти здорові. Де мене їх 3, даже, ви знаєте, чесно, навіть як подивлюсь, навіть не віриться, що мої діти. Бо хто мені їх подарив? Да. Щастя, що мужик добрий. А плачеш чого? Навірно, Саме від щастя. Шумить та гуде дубра гушика, дай плаче тужить у довушика. Плаче тужить, ще й ридає, дай набитий шлях поглядає. Битим шляхом лани їдуть, а мого друга коня
Дай гуляв з дівчиною.
песні, як і самі народныя абрады і святы, прыйшлі да нас з глыбіні стагоддзя. Адфільтраваныя часам і творчасцю не аднаго дзесятка пакаленняў нашых продкаў, крынічнай чысцінёю уліваюцца яны ў наш хуткаплынны час. Як захаваць іхнюю першазданнасць, нацыянальную і рэгіянальную адметнасць, як перадаць гэтую найкаштоўную спадчыну нашчадкам. Пра гэта клапоцяцца практыкі, работнікі устаноў культуры, калі наладжваюць вось такія фальклорна-этнаграфічныя фестывалі агледзіны. Аб гэтым дбаюць навукоўцы, што вывучаюць і сістэматызуюць наш неацэнны духоўны скарб. І песні все яшчэ плывуць над нашымі вёскамі. Святы все яшчэ застаюцца беларускімі. Сама йшла дорогою, сама йшла дорогою, а голос дубровою, як почув ми батерко. У творчым, эстэтычным, навуковым аспектах сёння распрацоўваецца тры асноўныя плыні народнай культуры. Першае гэта аўтэнтычны фальклор, тое, што у нас самыя каштоўныя карані нашы сапраўдныя. Другое гэта як перадаваць гэтыя традыцыі, прычым перадаваць не проста ў сцэнічныя формы, як то было раней, а ўсё ж такі са спробаю захаваць адметны гук, адметны рух. Менавіта тое, што ўласціва толькі аўтэнтычнай традыцыі, каб вось гэта не страчваць. Ну і нарэшце трэцяя, найбольш такая прывычная, звычная для нас усіх гэта плынь, гэта народна-сцэнічныя калектывы і іх праца на матэрыяле фальклору. Песня за песняй, абрад за абрадам кацілася, як сонца над лясным возерам Гаць у Бараныльскім раёне, яскравае фестывальнае кола пад назваю «Талакуха на верасці».
удзельнікі фестывалю мастацтва «Талакуха на Бересці. Я шчыра вітаю вас на баранавіцкай зямлі. Са святам вас, з вялікім святам, якое прыйшло сёння на нашу землю. Землю, дзе нарадзіліся такія выдатныя творцы літаратуры, тэатра, мастацтва, як Адам Міцкевіч, Ян Чачот, Паўлюк Багрым, Уладзімір Галубок. Няхай ваши песні саграюць нашы душу і сэрца. Нясіце любоў да мастацтва, да ўсяго прыгожага і добрага ў кожны куточак нашага краю. Новые фестивалі з'являліся, і не зусім там аўтэнтыка праходзіла ў поўным 100% варыянце, каб прадставіць усе рэгіёны, вы ведаеце, на палескім карагодзе. Таму у мяне якраз такая мэта, што трэба, каб две намінацыі, такія як аўтэнтычна-фальклорныя гурты і фальклорныя гурты рознага ўзросту, аб чым сёння таксама гаварылі, дзеці, моладзь, дарослыя у другой групе, каб прынимали удзел і вось так у манеры, як кажуць адным словам плагіят, пераняць аўтэнтыку ў гэтай першай групы, якія ўзрост ідзе ўжо за 65 гадоў і вышэй. Там і свой касцюм, і свой рэпертуар, і свая манера выканання. Ведаеце, што і тут нам гэта ўдалося, хаця неяк так нашы спецыялісты і нават на ўзроўні вобласці і кіраўнікі не разумелі мяне ў гэтым, чаго толькі палескі карагод прайшоў і зноў. Гэта на прафесійнай мове, на прафесійнай трэба размаўляць з кіраўніцтвам, каб яны паверылі, што гэта трэба. І слава Богу, што мне гэта ўдалося. І нават, ведаеце, і з назвай былі праблемы. Таксама мне трэба было
паказваць кіраўніцтву, што якраз талакуха, калі ўжо ўсё зробяць, все збіраюцца, якраз гэтай катэгорыі, гэтай намінацыі, ўсё падыходзіць. Яны все гуртам збіраюцца, адзін аднаму дапамаглі і зараз спяваюць і весяляцца, таму на Бярэзці хай талакуха жыве. Вы знаете, вельмі шмат песен у нашем репертуаре. Спеваем народные песни, спеваем авторские песни. Можно даже позаимствовать крышку песен и из-за межи, такие как теперешние близкие замежу Украина, польские песни. Ну, а якія падабаюцца найбольш? Свае ці? Ой, ну, конечно, свае тыя, што пелі калісьці. Вось мы зараз праспявалі народныя песні «А ў полі бяроза», «Як пайду я в лес па дровы». У нашым рэпертуары вельмі много такіх песен. Ёсць «Кучаравая бяроза», ёсць жніўныя песні, ёсць абрадавыя песні. Вось «Ой, дай Боже, цёплае лета» вельмі хораша гучыць. Ну, много песен. Вы сказали калісьці, а што не спяваюцца яны зараз так вот просто у вёсцы на святы? Спяваюцца на ўсіх нашых святах, якія праходзяць у вёсцы. Вот. А у нас у нашай вёсцы праходзяць святы ўсе згодна сонцазвароту гадавому. А давно жанчыны спяваюць разам? Жанчыны разам спяваюць вельмі даўно. Я тоже самая з імі вельмі даўно спяваю, і яны мяне выгадавалі на сваіх песнях. Я вам не могу сказаць, сколькі гадоў я спяваю, потому что спяваю столькі, сколькі себе помню. Вельмі часта за словом адраджэння, пераймання, ну, такі спрошчаны погляд вельмі. Узяў калектыў любую песню, вывучыў, паспяваў на сцэне, і вось уже гатовы рапорт, што уже адрадзілі, аднавілі і спяваем як аўтэнтычны фальклор. На самой справе гэта абсалютна не так. Вывучыць песню па нотах, гэта значыць, ну, это не мае ніякае дачынення да аўтэнтычнай традыцыі. Аўтэнтычная традыцыя, акрамя проста нотаў, павінна даваць пэўныя тэмбры, пэўнае гукавядзенне. Ну, гэта свая эстэтычная мастацкая сістэма. І калі яе не ўзяць цалкам, а браць толькі нейкімі кавалачкамі, то, ну, кавалачкі будуць кавалачкі. Каб узяць гэта ўсё цалкам, можа быць толькі адзіны шлях. Гэта шлях вуснага пераймання, той самы шлях, якім ішлі нашы продкі. Калі не было пісьменнасці нават, калі людзі не ведалі нотаў,
Ну, от бабка моя співає, ці маті співає. Я чую і я їм підспіваю. І все. Здавалось вельми просто. Але тільки в умовах сучасності гэта вот оказалось доволі тяжко, тому що ну, ось перебиває гэту вусную форму навучання, інші форми навучання. Добрий день. Давно не бачилися. Давно, Микола, не бачились. Я ж уже вас давно не бачу. А думала в гості запросити й частенько. Заїжджайте, коли треба. Може, де попутно, може, де на болото їдете, і на мото, і на Лядовича. Куди-небудь не минайте мою хату. Заїжджайте, в нас хороший колектив. Надто співають хороше. Косити всі вміють, горати всі вміють. Смачну їжу варимо, пиріг хороший печемо. Бабку робимо з картоплю смачною. Ви теж були в нас, бачили. Знаєте хату, не минайте. Пожалуйста, приїжджайте, якщо є у вас время. Ми завжди приймемо. Нагадайте телеглядачам, яка є вёска, чий колектив? Вёска наша Псищево, колектив Журавка. Ми вже давно, компанія нас 8 женщин і 1 музикант. Но проявляємо всякі проєкти всюди і везде. Ми з чим приїхали на фестиваль? Приїхали, много привезли, кое-яких тройцю привезли. Куста, усе знаємо, вміємо, тому що вже ми у годах. Уже Микола нам по много лет, уже от 70-й. Ну, работаємо вже лет 30, як співаємо, все робимо, а все одно ще приїжджаємо. Ну, а самі чому-небудь навчилися, цікаве, що почули в інших людей? Навчилися. Ми много й самі з себе видумуємо, но много й навчилися, що ж пам'ять є у нас. То ще гучимося. А от хотіли познати, як ви там поживаєте в Бресті. Добре, дякую, живемо, от вас здимаємо. Ось, спасибо вам, от за це спасибо вам. Ми вас ждемо кожен день, кожен час. Приїжджайте, пожалуйста. Дякую велике, приїдемо обов'язково. Шмат от песен яшчэ жыве на Столічне. Ёсць у вас, так сказать, основа для вашего репертуара? Я думаю, що вельми багато є і у нас вже записано вельми багато пісень. І ми, казав, розквітаємо і будемо співати, скільки зможемо. Ну, а як ви імкнетеся натурально, так сказать, передати вот тое, що гучить сьогодні на Полесье, ці опрацовуєте? Натурально. Такі от пісні, які вже дійсно от бабок записані. Тут все як є, як на самом деле, так ми стараємося співати. Петро, часто в експедиції от виправляєтеся? Ці самі припливають пісні, музичні, так сказати, речі до вас? Ні, ніщо само не приходить, потрібно працювати.
выязджаюць часто вёскі, сустракаюцца на канцэртах мастацкай самадзейнасці, па вечарах, па віктарынах всякіх. Короче, працую. Вот это фестиваль для, так сказать, падтрымання нашай асновы народнай аўтэнтыкі, якое значэнне ён мае, на твою думку? Вельмі добры фестываль, вельмі добры. Я, напрыклад, паглядзеў многа калектываў аўтэнтычных, вельмі цудоўна. Цудоўныя песні, добрая манера, моладзь пераймае эту справу. Вельмі цудоўна. Новай старонкай у фестывальным мастацтве берасцейшчыны, у пэўнай ступені нават сімвалічнай, стаў конкурс дзіцячых танцавальных пар на лепшае выкананне мясцовых народных танцаў. Але пра гэта ў наступным выпуску